Добрый дзень! Вас вітае гімназія з беларускай мовай навучання нумар 23 горада Мінска. Ці задумваліся вы калі-небудзь, якую ролю граюць жанчыны ў інжынернай спецыяльнасці нашай краіны? Агульная колькасць жанчын у Беларусі каля 4,5 мільёнаў чалавек, што складае 53% ад усяго насельніцтва краіны. Жанчыны ў інжынерных прафесіях у Рэспублікі Беларусь. У адукацыі толькі 20,3% студэнтаў, якія навучаюцца па напрамках інжынерыі, складаюць жанчыны. У тэхнічных навуках жанчыны складаюць 26,7% ад агульнай колькасці даследчыкаў. Ва ўсіх астатніх навуковых сферах – медыцынскія, прыродазнаўчыя, гуманітарныя навукі – доля жанчын перавышае 80%. У сумежных тэхнічных сферах, у сферы IT і лічбавых тэхналогій, напрыклад, колькасць жанчын складае больш за 40%, а па некаторых ацэнках да 48%, што робіць Беларусь лідарам у Еўропе па гэтым паказчыку. Мяне завуць Каханова Ксенія. Я навучаюся ў 23-й гімназіі ў 10-м інжынерным класе. Ажно з 8 класа я вырашыла дадаткова вывучаць матэматыку і фізіку, а з 9-го ўжо пачала цікавіцца ядзернай фізікай. Але спачатку гэта проста было мае хобі. Я глядзела шмат дадатковых відэа, задавала пытанні настаўніку. Але зараз я ведаю, гэта не проста хобі, гэта мая будучыня. На дадзены момант я планую паступаць ва ўніверсітэт, звязаны з гэтай накіраванасцю, і ў будучыні бачу сябе як інжынера-фізіка. Я абрала для сябе свой будучы шлях. Я вучаніца 10 класа гімназіі 23 горада Мінска, Бабіцкая Агата. Я навучаюся ў інжынерным класе. На працягу ўсяго навучальнага года мы хадзілі ў БНТУ на практычныя заняткі, тым самым знаёміліся з інжынернымі прафесіямі.